Даниил Ялевич, частей припоминай имен павших смертью храбрых. За родный край, наш милый край, каб на земле, что млела ў ранах, плыў гэты сіні-сіні ранак, цвіў гэты белы-белы май. Частей, мой друг, припоминай частей, мой друг, имёны тых, што ўсё зрабілі, вышэй усіх твоих заслуг, што як і ты да слёз любілі, маністы ў осень рабіне і ў ліпкіх смолках майскі луг. Не забывай про іх, мой друг. Ян Камаур. Урывак з апавядання «Завошта». Падышлі да вялізнай ямы. Фашысты выстраліліся супраць іх у шарэнгу. Загадалі ўсім дзець верхняе адзенне і акуратна скласці каля ног. Гэтае адзенне яны пашлюць у Германію, каб насілі іхнія жанчыны і дзеці. Потым Міша заўважыў, як супраць іх шэрыя постаці наладжвалі кулямёт. Але ўсё гэта было зусім не страшна. Страшней было жудасныя крыкі і плач. Страшней была вось гэта высокая худая тётка з распушчанымі рыжымі валасамі і ў адной сарочцы. На адной руцэ у яе было маленькае дзіця, а другой рукой яна гразіла немцам і праклянала іх. А якія былі яе вочы! Раптам яна зарагатала гучна, дзіка, паказваючы белыя зубы, а потым кінула сваё дзіця ў яму. У тую ж мінуту гэтаксама засмяяўся і заспяваў нехта з другога боку. Тут Міша адчуў, як мама схапіла яго, падняла на рукі і прытуліла да сябе так, што ён больш нічога не бачыў, а толькі чуў, як стукае маміна сэрца. «Не бойся, дзіця маё!» – пачуў ён ціхі голас. І яму зрабілася так цёпла, так соладка на грудзях у мамы, так захацелася заснуць. Тады яго моцна стукнула ў адным месцы, у другім, і яны з мамай кудысьці паляцелі.